Беларускае таварыства Чырвонага крыжа далучылася да рэспубліканскай прафілактычнай акцыі «Адзін дзень бяспекі». Сёння ва ўсіх абласных цэнтрах краіны супрацоўнікі і валанцёры арганізацыі правялі інфармацыйна-забаўляльныя мерапрыемствы. На акцыі ў Гомелі пабывалі нашы карэспандэнты. Пляцоўкай правядзення «Адзінага дня бяспекі» стала летняя эстрада ў палацава-паркавым ансамблі. Гомельская абласная арганізацыя «Чырвонага крыжа» запрасіла гамельчан і гасцей горада далучыцца да спецыяльнага квесту, тэма якога стала рэагаванне на надзвычайныя і крызісныя сітуацыі. Удзельнікаў чакалі творчыя і лагічныя заданні. Яны вучыліся правільна аказваць першую дапамогу, рабіць сардэчна-лёгачную рэанімацыю і перавязкі. Праходзілі майстар-класы па аквагрыме і ўдзельнічалі ў конкурсе малюнкаў «Бяспечны дом». Атрад хуткага рэагаванне на надзвычайныя сітуацыі паказваў сваё абсталяванне і вучыў ім карыстацца. І, вядома, на кожным з этапаў усіх чакалі загадкі і віктарыны. Маленькая, удаленькая, большую беду приносит. Спичка. Близко. С чего начинает разгораться пламя? Сухость. Я сейчас зажигалкой чиркаю. Искра. Отлично. Хорошо. За правильные отказы удельники отрымливали баллы, которые потом обменивали на призы. Такая гульнявая форма подачи информации перш за все накирована на детей, яким у початку навучального года не лишним будет больше доведаться про здоровье и безпеку. Для дорослых працавала пляцовка по здоровым ладе життя, где супрацовники и волонтеры медико-социальной службы Червоного крыжа вымирали артериальный тиск, подличивали индекс массы тела, а так само консультовали по правильным харчаванні. Жадаючыя таксама займаліся спортом, праходзілі эстафету і трэніраваліся на адкрытым паветры. У нас в Гомельской области во всех районных центрах проходят крупные информационные кампании, которые рассказывают людям о основах безопасности. Проводим мы мастер-классы по первой помощи. Сегодня в городе Гомеле, в парке нашем, где большое количество людей находится, мы, областная организация Красного Креста, организовали крупное мероприятие для того, чтобы привлечь людей к вниманию о своем здоровье. «Адзіны дзень бяспекі» суправаджала трохгадзінная канцэртная праграма з удзелам валанцёраў і творчых калектываў горада. Ганна Каральчук, Алена Васілюк, Васілій Сіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».